Слушай, у тебя тут есть YouTube? Что? Sorry. Добрый вечер, поважанные сябры. Только что связывался я с Александром, усё было добра. Вітаю вас на своем канале «Народный репортер». Чакаем. Я отправил ему спасылку и не ведаю, чаму ён не далучаецца. Только что мы все проверили, усё было добра. Зараз я ему яшчэ раз паспрабую даслаць. Напишите, как мяне чутно. Я думаю, что чутно добра. Я зараз знаходжуся у Вільні. Был на... вот, все, вот он появился. Разрешаем. Так, окей. Александра, вітаю. Все добре. Добре, що ви тут. Як мені чувати, Олександр? Прабач, як чуваць? Ну, сярэдня. Сярэдня. Ну, ввогуле чуеш мяне? Ну, да, добра. Добра. Окей. Шановное господарство, вось это Александр Стральцов. Вельмі зацікавіў мяне тым, што ён распавядаў, дарэчы, 2 гады таму блогеру Маслоўскаму пра збіццё на падвалах Ціхановскага. І там, дарэчы, было вельмі мала праглядаў. По-мойму, на падвалах... палка Ціхановскага. Ціхановскага. Каліновскага.
А я сказал полк Тихановского? Стали сбитье на подвалах Тихановского. Нифига себе, вот это я заострил. Я знаете, что думаю? Я думаю, что если б была махшимость, были бы подвалы Тихановского, да? Ладно, конечно, В Украине, на жаль, так само. подвалы, да, подвалы Тихановского, окей. Так, сейчас, сябры, дайте нам обратную связь, шувать нас никто не пишет. Напишите, коли ласка, як нас шувать, как мы могли пачынаць. Вы глядзелі трансляцыі з мерапрыемства, Александр? Якога? Сход неабыякавых был у Вільні учора. Я вёл 2 трансляцыі. Я глядзеў, праўду, шчыра кажучы, апошнімі днямі я глядзеў вашыя перадачы з ваўкалакам і быў вельмі ўражаны тым, што робіцца. Ну, я быў вельмі ўражаны усім, што я пачуў, таму, значыць, асэнсаванню гэтага я прысвяціў пэўны час. Ладно, давайте тады нас глядзець 40 чалавек. Дзякуй, што вы с нами, сябры. Прошу вас, распаўсюджвайце эфир, ставьте лайки. Я думаю, что на гэтым канале сапраўды кажуць незалежныя рэчы, потому что я незалежны блогер, и мы кажам тут правду и пытаемся, робім спробы яе высветліць, калі штосьці не так. Вось, і сёння у нас будзе, я думаю, вельмі цікавая размова з Александром, который 2 гады таму заявіў, і гэта не было пачута нашымі СМИ, ну, так званымі СМИ, не Белсатом, не нашей Нивой, пра збіццё на подвалах полка Калиновского. Ну, давайте распачнем з самага пачатку. Да, вы казалі, Миколаю, я ваш кейс ведаю, то бок ведаю, хто вы такой, але давайте распавядзем нашим гледашам, хто вы такі. Перш чым пачнем распавядаць, вы закранули один момант. Я хочу, каб у гэтай нашай перадачы усе моманты былі крыштальна дакладнымі. Дык вось сапраўды са шаноўным спадаром Маслоўскім быў запіс. Прагляды шмат не шмат, але там тысячы як бы былі, тэма прагучала. Быў запіс з шаноўным спадаром Вірусам, дзе мы паднялі тое самае пытанне. Было журналісцкае расследаванне былога прэс-сакратара Бяспалова, дзе я выклаў каля 6 гадзін матэрыяла, і, значыць, хаця ён не апублікаваў, але ў сетцы ёсць першая частка яго, ну, літаральна фільма, які ён збіраўся зняць, якая датычыцца мяне, яна таксама гуляла ў сетцы, у прыватнасці яе апублікаваў таксама і Вірус. Вось, і я думаю, што у СБУ таксама гэтыя дадзеныя Бяспалаў перадал, ну я так мяркую. Таксама быў запіс украінскага вайсковага блогера Бедавога. Значыць, ні на адзін з гэтых запісаў не паступіла абвяржэння. То бок, як бы, калі няма абвяржэння, то гэта, я лічу, прызнанне. Але з іншага боку вы добра зацемілі, што афіцыйнага расследавання Белсатам, там Свабодай, нашай Нівай і гэтак званымі СМИ, ці СБУ, там, ці разборкі ў палку Азова, ці дзесьці там, ну, таксама, на жаль, не адбыліся. Окей, і гэта дзіўна, ну, как бы... Насамрэч, для мяне не дзіўна. Давайте тады, тут люди пишут, что ўжо глядзелі с вами, нічога страшнага, і вы сказали, что вы хочаце, каб усё было как бы досканала. Паважанае спадарства, хто нас глядзіць, по ходу п'есы задавайте пытанні Александру, якія у вас ёсць, лепей іх пісаць у чаце. Мне іх будзе зручней чытаць. Вось, ну тады, Александр, распавядзіце, калі ласка, як вы апынуліся у гэтым двіжа, які прывёл вас у Швейцарыю. У рэшце рэшт. Ну, будем докладывать. Оппозицию, все вось
Будем дакладнымі, ў шпіталі я не быў. Ну добра, значыць, сябры, ўсіх, хто нас слухае, давайте яшчэ раз гэта пацвердзім. Калі ласка, задавайце вашыя пытанні. Менавіта гэта наша задача. Калі хтосьці хоча абвергнуць мяне хоць у адным слове, ён задае пытанні, кажа, не, гэта было не так, Алеся Стральцова там не было, я быў там не было і гэтак далей. Гэта як бы прынцып нашай гутаркі. Да, все. Таким чынам, хоть одно мое слово хтосьці хоча абвергнуць, то калі ласка. Вось. Ну, наш выпуск я хочу прысвяціць і перадаць маё шчырае сардэчнае прывітанне спадару Ваўкалаку і ўсім спадарам-змагарам, да якіх я маў гонар хоць недоўга, але быць датычнымі. І я думаю, што хочу зазначыць, што тое, пра што мы сёння будзем казаць, яно датычыцца, гэта рэчы як бы непрыемныя, але яны датычацца, ну, 1% палка Каліноўскага, а можа нават і не аднаго, можа там 0,3-5, і абсалютна не датычацца змагароў і ваяроў, якія змагаліся ў палку Каліноўскага, хутчэй наадварот, яны робяць ім гонар, бо гэта людзі, якія былі вымушаны ўвесь гэты час змагацца, маючы за сваёй спіной, ну, калі там не здраднікаў, нейкіх бандытаў, прыйдзіхвостаў і невядома каго. Не, ну тут же галоўны, Александр, прынцып. Мы калі будуем дэмакратычнае грамадства, павінна, каб паўсюль была празрыстасць, галоснасць, справаздача і такія рэчы, пра якія вы распавядалі Вірусу, Віталію Кондратенко, Міколя, Гэтага у нармальным здаровым грамадстве быць не павінна, і гэта павінна скрывацца на, так скажем, суд грамадскасці. Ну, так, давайте вяртаемся до пытання, як вы апынуліся у апозіцыі, у двіжа, як? Добра, як я апынуўся, як толькі мне стало 18 гадоў, я прыйшоў у БНФ, яшчэ раней я прыйшоў у таварыства беларускай мовы. Давайте так, позагибаем пальцы, позагибаем крышачку пальцы, ну, назову там 5-6 фактаў, каб просто стало зразумела, як бы, ну, нейкі мой узровень і гэтак далей. Значыць, у 18 гадоў я прыйшоў у БНФ, это яшчэ за пазняком. Это яшчэ я цудоўна памятаю вячорку, не гэтага вячорку, а як бы старога вячорку, які маладзенькі бегаў па калідорах БНФ у пінжачку там і крычаў, што я зараз буду эфектыўным там маладым менеджерам і гэтак далей. То бы я яшчэ з таго пакалення. А я там стаў фактычна адразу старшынём цэнтральнай рады БНФ па гораду Менску. Можа быць, хтосьці спытае, як я так хутка ў 19 гадоў, можа, мяне, бля, КДБ поставіла на нейкую кірунку, прагрызла ўсё БНФ. Я магу вельмі проста сказаць, калі трэба было запрасіць на мерапрыемства, на мітынг людзей, там быў спіс 150 чалавек, я просто выклікаўся, трэба зрабіць, трэба. Я браў спіс 150 чалавек, я браў слухаўку, ну там па цэнтральным раёне, і просто абзвоніваю, казаў, шаноўны спадар, рады вас вітаць, маю гонар запрасіць і гэтак далей. Дарэчы, гэта менавіта тое, што павінна была зрабіць Ціхановская, Шміхановская, усе, хто браў на сябе ролю нейкага лідара. І вось 100 тысячаў беларусаў, якія, як і на мяне, актывістаў збеглі, іх трэба было вось проста вось так вось сесці, абтэлефанаваць і зрабіць арганізацыю беларусаў. А калі гэта ніхто не робіць, то это нікому на фіг не трэба. Так, добра. Значыць, ну, праз нейкі час я, як бы сказаць, калі вы памятаеце, там апозіцыя аб'ядноўвалася, быў штаб апозіцыі па Менску, там, напрыклад, ад партыі БНФ уваходзіў я, у гэта кансалідаванае кіраванне па Менску, там ад прафсаюзу уваходзіў Бухвостаў, ад АГП уваходзіў Александр Добравольскі, ну, то бок недзе такі ўзровень. Это яшчэ там 4-5 гады. Я уваходзіў у аргкамітэты кангрэсаў нашых вялікіх. І, дарэчы, я амаль заўсёды адказваў ці за арганізацыю, ці за бяспеку. Калі так скажам, рэальна, я першы раз гэта кажу, гэта нідзе ніколі не гучала, але я быў такім ценевым целаахоўнікам там вячоркі, лябедзькі, тых кіраўнікоў, якія ішлі на ўсіх нашых мерапрыемствах. Я ішоў заўсёды за німі, заўсёды прыкрываў спіну, каб нехта там ім не
не выбіў вочы там зялёнкай, каб не сказалі, што нейкі псіх там вячоркі ўсунуў там, зарэзаў яго ззаду і гэтак далей. І я магу сказаць, што сваю працу я як бы выканаў. І іншым там плескалі ў вочы, а нашыя ўсе жывыя, здаровыя. Значыць, А кому пляскали? кіраваў... Я нешта не памятаю, кому пляскали ў вочы зялёнкай. Ну, глядзіце, Навальнаму пляскалі, таму самому бедавому пляскалі. Я кажу про тое, што я гэта перадухіліў, і калі я займаўся бяспекай на кангрэсах, на мітынгах, нема фактаў, што камусьці з нашых там лідараў былі такія напады. Ну, фактов няма, ну, их может просто не было, как бы, не ведаю я. У нас люди памяркоўныя, это, ну, не ведаю, тады, ну, на мой погляд, не было такой пагрозы. Да, калі ласка, можете выкрасіць са спісу дасягненняў. Далей, значыць, я чалавек, які з трыбуны, калі у нас быў Казулін і Меленкевіч, і выбары, значыць, я быў той чалавек, які з трыбуны заклікаў беларусаў стаць на Майдан, і пасля гэтага яны сталі. Я там кіраваў, дарэчы, аховай Казуліна, у мяне было больш за 100 чалавек, 10 брыгадзіраў, я крышачку распавяду адзін момант. Вось, але на той час выступіў Меленкевіч, штосьці прамямліў, выступіў Казулін, штосьці прамямліў, ну яны не заклікалі. Пасля быў адкрыты мікрафон, пасля туды падышоў, як зараз памятаю, нейкі студэнт з заплечнікам, які штосьці ўжо такое мямліў, ну, горш не прыдумаеш. І тады ўжо я вырашыў, што горш не будзе, я падышоў да мікрафона, я ўзяў яго, быў жорсткі, прамы такі кароткі я сказаў, я кінуў слоган «Мы не уйдем, уйдет он», як прынцып. Тады ўжо плотна стала крычаць «Застаемся». Ну, фактычна быў вымушаны Меленкевіч, Казулін, падняў, як бы і пайшла хваля. Вось. А момант быў такі. Спрабавалі, значыць, міліцыянты вялікай групай прыйсці і там усіх ці то разагнаць, ці то запужаць. Іх было чалавек 30-40, усе такія баяны, нейкія крусанты. Яны клінам паспрабавалі туды ўвайсці на гэтую пляцоўку, дзе вялося. Ну і яны сустрэліся з тым, што іх сустрэла там 3-4 шэрагі добрых такіх хлопцаў, там з БДУ, там з гестфаку і гэтак далей, там шмат было. Ну это ўсе былі пад маім кіраўніцтвам. Яны іх просто фізічна там заблакавалі, яны такое не чакалі. І тады мы ўжо сказалі, хлопцы, а што вы тут робіце? І тады яны ўжо так больш далікатна яны сказалі, а вось у нас тут папера перадаць Казуліну, і мы хочам звярнуцца, каб не было гэта. Ну і ўжо і мы дазволілі праз шмат шэрагаў людзей так працягнуць тую паперу, звярнуцца да нашага кандыдата Казуліна і гэтак далей. Ну я ж гэта не просто так кажу. У мяне пытанне, чаму ў 2020 годзе адзін галоўны фактар было паразы, што мы не ўсцераглі нашага галоўнага кандыдата. У чым было праблема яе пасадзіць, ну, дзесьці у нейкай кватэры на 23-м паверсе, просто забіць людзьмі пад'езд, гэтыя лесвіцы, якія ідуць на 23-й паверх, і просто калі б там нават кінуўся там штурмаваць і выцягваць тую Ціхановскую, як лідара пратэста, як фігуру, да, ну такі мікрамайдан, скажем, да, ну бяспечнае месца, то яны б там 2-3 гадзіны праштурхоўваліся праз гэтае кола людзей. Гэта было цяжка зрабіць, загнаць туды 10 000 чалавек. Ды не вельмі. Ну ладно, такое. Карацей, я 3 разы, ну калі не пиздзіў, прабачце, то 2 разы я фактычна пиздзіў міністра ўнутраных справаў Беларусі, і 1 раз я яго вось так вось на мерапрыемстве пасылаў нахер, сказаў, типа, хлопец, ідзі адсюль нахер. Першы раз быў, калі Алесь Бяляцкі вёў шэрагі, значыць, на гэты самы, господі, як жа ён, ну, на курган гэты славы, на курган, які на праспекце Машэрава. І да яго падскочыў гэты і ўзяў Бяляцкага ледзь не за грудзі, а за намі ішла расцяжка, то бок ішла расцяжка, пасля ішоў Бяляцкі і, значыць, я і падскочыў гэты. Я стаў перад гэтым, узяў яго плячом і просто ад Бяляцкага вось так вось адціснуў і фізічна яго туды ўціснуў да расцяжкі. Хлопцы з расцяжкай таксама зрэагавалі. Яны вось такой эту расцяжку яго як бы яшчэ атачылі, і ўжо атрымалася, што не Бяляцкі пад нейкай пагрозай. Можа, яны яму там ззаду крохі яшчэ і далі там каленам пад зад, я ўжо не ведаю. Але ён аказаўся спрэсаваны паміж намі.
Беляцкі схамянуўся, павёў, значыць, далей нашае шэсце. Другі быў выпадак, значыць, калі гэты самы вячорку старэйшага спрабаваў скруціць, значыць, я адразу на яго накінуўся, вячорку з руку яго вырваў. Вячорка пасля хуценька пайшоў у метро, і як бы ён не быў затрыманы. Ну, там сама з іншага боку тады ж кінуўся яшчэ Меляшкевіч. І гэта фотаздымак нават ёсць, і людзі пісалі, што Алесь Стральцоў і Меляшкевіч круцяць вячорку на гэтым самым. Вось. Трэці раз ён сказаў мне са сваімі мапаўцамі, я займаўся тым, што спрабаваў вызваліць людзей. Значыць, ён сказаў: «Эй ты, прэса, хадзі сюды». Гэта было на нашай цэнтральнай плошчы. Я яму сказаў вочы там з некалькіх метраў: «Не хачу». Ён даў сваім сабакам загад мяне схапіць. І ягоныя самыя, якія стаялі з ім, 4 мапаўцы, кінуліся за мной. Так, ну, ім не ўдалося мяне ўзяць. Хто тады быў міністрам унутраных справ? Я яму твар сказаў, типа, хлоп, я не хочу. Вось. Ну, хто быў міністрам тады? Наумов? Что? Кто был министром тогда внутренних справ? Наумов, Кулешов? Не-не-не, это после Наумова такі чорновусенькі. Я, це правда, не рыхтаваўся, нічого не ўспамінаў. Чарняхоўскі, Чарняўскі, штосьці такое. Ён выслужыўся, ён вось сам наскокваў, і Лукашенко яго зрабіў міністрам унутраных справаў. Зараз я гляну, як што. Ну, добра. Ну, то такое. Калі хтосьці скажа, што першага эпізода з Беляцкім не было, я спіной яго туды не ўціснуў расцяжку, што я з яго рук не вырваў вячорку, тут жа нават ёсць фотаздымкі і так далей. Калі хтосьці хоча штосьці аправернуць, я ж кажу, калі ласка. Але гэта не галоўнае. Значыць, калі я адзін раз патрапіў у Еўропу, значыць, туды да еўразвязу, гэта было па праграме, як это, School of Economic Studies, зараз перакладу, ну, школа палітычных навучанняў, якую займаліся спадар Дабравольскі, значыць, спадарыня вылетела. Ну ладно, бог з ім. Карацей, я патрапіў да Еўрапарламенту у складзе дэлегацыі. Значыць, мне было даручана гонар прадстаўляць, то бок мяне заўважылі, і не толькі прадстаўляць як бы нашу дэлегацыю, не толькі Беларусь, але тады ад імя 56 краінаў мне, першы раз туды патрапіўшаму, быў дадзены гонар быць як бы галоўным дакладчыкам на той канферэнцыі. Хто вас упаўнаважыў гэта рабіць? Дэлегацыі 56 краінаў. У Еўрапарламенце. Ну, цікава. Вось. Ну, як не круці, дарэчы, гэтаксама я адзін з першых беларускіх палітзняволеных, бо там Лукашенко спачатку пасадзіў свайго Старавойтава, быў там Клімаў, ну, там на пальцах, напэўна, адной рукі. Канешне, былі забітыя, ну, былі 4 забітых чалавекі палітыка, але пасля, значит, наша справа 14, это 2006 год, на той момант палітычных зняволеных не было. І Лукашенко вельмі імкнуўся сказаць, што у Беларусі няма палітычных зняволеных. І, дарэчы, я знаходзіўся ў Францыі і меў у Еўрапарламенце, меў поўную магчымасць просто сказаць, што на мяне ўгалоўная справа, мне б выдалі гэты там дакумент, патэлефанавалі по міністэрства, там з Еўроп, ну, то брок за руку б завялі. Я прынцыпова паехаў назад, ну, грубо кажучы, садзіцца, бо я ведаў, што будзе уголовная крымінальная справа, і яна, канешне, не была. І можна сказаць, я прынцыпова адседзеў. Вось. Ну і нарэшце я не буду ўжо доўга. У 2020 годзе я быў адзіны палітык, які выклаў праграму і прапанаваў праграму, як трэба рабіць рэвалюцыю. Ну, літару «Р» я прыбраў і назваў праграма эвалюцыі, дзе распісаў, як трэба збірацца на плошчы, рабіць рэферэндум, чым мяняць, што мы хочам увесці ў Канстытуцыю, куды мы робім Лукашенко, што мы робім з яго сям'ёй, куды мы дзяваем Лукашенко, што мы прапануем номенклатуры. Ну, усё мяса, як бы, як трэба рабіць і што людзям трэба рабіць, якія хадзілі, брадзілі і ніяк не маглі зразумець, што ж нам трэба рабіць. Без лідара. Скажите, Александр, а колькі годов, то есть вам было 18, это 10 был 2000 год, крышку ранее, 98, 99 год, 80 год нараджэння. Колькі год вы были активно так у палітыкі, як вы вось зараз распавядаеце, вось гэта рабіл, гэта на працягу колькі годов было? Ваша активная... Ну, давайте палічым. Значыць, 10 там
4-5 гадоў гэта БНФ, ТБМ. Пасля, значыць, я просто зайшоў у госці да свайго сябра, дэпутата парламента былога, і ён сказаў, што тут зараз Казулін будзе падымаць, далучайся. Ну, я далучыўся да Казуліна, які быў тады больш актыўны, так рэзка, энергічна планаваў там зваліць Лукашэнку. Там удзельнічаў 10 до 2009 году, з 6, нават з 5 по 9. Вось. Ну, такой, я ніколі не атрымаў ніводнага гранта. Я нідзе не сядзеў і не такое, разумееце? Я там за ўсё там 20 гадоў в рознай палітыцы, я 23 разы атрымаў нейкія грошы, і то это было ну, калі былі выбары звычайна там палітычныя, то пад выбары там просто давалася. Ты кіраўнік ад кандыдата там за агітацыю там 2001 год по таким-то районе, тебе положено там $200-300 в месяц, ну это просто ставка. Это на месяц, на один месяц. То бок, ну, и я не мог у гэтай токсичной палітычным асяроддзі, я праз 5-4 гадоў ужо адчуваў, што я просто закисаю. Таму я сыходзіў кудысьці працаваць па сваю спецыялізацыю, бізнес. Ну і пасля, калі узбухала нейкая рэвалюцыя, я туды вяртаўся. Ну, як мог, так вяртаўся. Окей, хорошо. На выборах у 2020 году вы у чьей команде были? Мяне запрашалі вельмі настойліва ў каманду Бабарыкі, але ён мне не спадабаўся. Я ўвогуле, як бізнесовец, не вельмі люблю менавіта банкіраў. Ну і гэтак далей, і гэтак далей. То бок я далучыўся, то бок я не засвяціўся ў групах, я ўжо далучыўся ў момант, калі стало зразумела, што пачынаецца там, ну, движ. Я, конечно, быў там назіральнікам, там, ўсё. Я удзельнічаў у усіх мітынгах, быў 3 разы затрыманы, адсядзеў 3 разы, ну, такое. Александр, я запытался, у чьей команде вы были? Был там Цыпкало? Не у чьей. А? Не у чьей. Не у чьей. Я уже был в команде революции с первого дня. Хорошо. Я просто думал, чомусь, что вы были у Цыпкало. Хорошо, значит, у оппозиции вы с 18 год до 2010-го активно там были, потом сыходили у бизнес, потом вертались. Добра ведаеце подводные плыни. Скажите, калі ласка, ось на ваше меркаванне, яно сёння вельмі моцна гучаць гэтые пытанні. Беларуская оппозиция гэта сплошные гранты и гроши, ці ёсць сумленные шчырыя люди, якія за ідэю? Ну вот вы сказали, что вы грантов не атрымоўвалі, что за ідэю. А які тады процент шчырых таких людей? Гэта добрае, вельмі глыбокае пытанне. І вы ведаеце, гэтае пытанне я для сябе абмяркоўваў і ўзважваў дзесьці прыкладна гэта годзе ў 2001. Калі з'явілася рух Зубр, напрыклад, дадатак да Маладога фронту, я ж сказаў, я прыйшоў у БНФ у 98 годзе, значит, там быў прынцып яшчэ пазнякоўскі, што ніякіх грошай там, у прынцыпе, ну, не мае быць не можа, што беларус, які хоча паляпшэнню да краіны, шчыра прыходзіць там у партыю записываецца, хоча ў АГП, хоча ў БНФ, ну, там, да якой хоча, і пачынае там працаваць, разносіць улёткі і гэтак далей. Ну, ніякай аплаты, каб я сваім там, ну, як я сказаў, я ўжо на той момант подо мной было там, ну, 150 чалавек, а на выборы яшчэ плюс там 100 волонтераў, ну, чалавек 250 команда была. Каб я камусьці з іх там прапанаваў грошы, там, выйдзі і атрымаеш там $10, ці за штосьці, ці за пікет, ці за разноску. Ну, я быў просто незразуметы. А пасля у нашай палітыцы на маіх вачах з'явіліся грошы. І я абдумваў, літаральна там у 2001 годзе там пайшлі ўжо, што хлопцы за пікет пастаялі, там камусьці $10, вы там дзень разносілі улёткі, ну наце вам на каву пагрэцца там $10-15, ці 5, ці колькі, вось за подпісы. І ці палепшыла гэта сітуацыю? Ну, ведаеце, дзве крайнасці. Пры Пазняку, калі, як я зараз памятаю, быў такі дыялог, быў Кішкурна, кіраўнік Менскую, быў Вячорка. І Вячорка кажа, вось зараз у нас будзе там у паэта дзень нараджэння, ускладзіце, калі ласка, ад Менскай арганізацыі букет кветак. Кішкурна сказаў, добра, Менская арганізацыя укладзе, але калі ласка, дайце бюджэт на гэтыя кветкі, ну, на букетик. А спадар Вячорка сказаў, што, ну, вы ведаеце, а давайте ўсё-таки Менская арганізацыя ад імя БНФ ускладзе кветкі,
але фінансы знойдзе ўнутры, ну, то бок на букеце кветак на ўзроўні там вячорка, кіраўнік партыі і менская арганізацыя не было грошай. Я калі ў 2001 годзе быў, не было грошай, мне ніхто не даў там смартфон, сім-карту на той час. І я просто не мог кагосьці каардынаваць там са смартфонам, хаця ўжо ўсе хадзілі. Ну, то бок такая пазнякоўская сістэма, яна як бы кепская. Ну, калі людзі пачалі прыходзіць, як я думаю, шмат з тых, каго мы можам, Пол Каліноўска, якія пасля дайшлі, ну, з'явіліся людзі, якія прыходзяць як студэнты з мэтай там 10 разоў кудысьці схаджу, там атрымаю, зараблю 100 баксаў, там куплю сабе штаны, там як бы, ну, такія заробітчане, да, заробітчане. Ну, гэта таксама, па праўдзе, а калі ўжо з'явіліся людзі, якія пачалі заходзіць і чыста дзеля распілу грантаў, я б сказаў, што шмат што дзе прагніла. Я разумею, што можна даваць людзям для справы, але вось гэтая погань, якая пачала лезці чыста дзеля грантаў і смактаць гранты, іх павінна было, трэба, канешне, пачаць чысціць даўным-даўно. Вы так кажаце, як Сталін. Так слухайце, вось вы казалі, напрыклад, што вы рабілі ахову Лябедзькі, там, Дабравольскаму, ось, былым партапарадчыкам. Так яны ж увогуле на грантах сидзяць плотна, пішуць канстытуцыі, дарадцамі з'яўляюцца. Я ж менавіта і пытаюся не пра тых людзей, якія ўлёткі разносяць, а тыя людзі, якія нібыта з'яўляюцца уладарамі думак, якія штурхаюць гісторыю, ну, нібыта наперад. Вось з гэтай кропкі гледжання. Калі, напрыклад, ладно, калі вось гэта з'явілася і чаму, тогда понятно, людей гэта не вельмі турбавала. Люди себе жили, там, мы, эти все политики были до одного места. Это зараз стало так вельмі актуальна. Но это ж пачалося давно. Калі гэта пачалося, напрыклад, вось гэты все грантавыя плыні? Шчыра кажучы, я сёння хацеў вельмі сістэмна, вельмі глыбока, і як бы калі лёс наканаваў мне, то я хацеў ад А да Я сёння распавесці, як стварыўся рота Каліноўскага, батальён і полк Каліноўскага, хто стаў і адкуль кіраваць, і чаму з'явіліся ўсе тыя агідныя, жудасныя рэчы, якія не тое, што нават яны плямяць нашых змагароў, але якія ў 3 разы цяжэйшым зрабілі змагання спадару. Ну, але як бы вы вядучы, калі як скажаце, я гатовы буду працягнуць. Калі мы пагаворым на агульныя тэмы, калі ласка, я просто хочу сказаць, я настроіўся выкрыць сёння гэтае паганае кубло. Ну, не праблема, мы гэта можам зрабіць. Не-не-не, все нормально. Мне просто так трэба, ну, как бы зразумець, чаму вось так все. Таму што выдача гэтых грантаў, іх распілы, яны і ведуць вось да гэтага, да такіх выпадкаў, які здараўся з вами. Добра, распавядзіце тэмы. Зараз, прабачце. Ну, давайте тэмы не абмінаць. Ну, ведаеце, вось 130 мільёнаў, якія выдзеліла Еўрапейскі звяз, это лічба, якая мелькала, да? Мы ведаем, што спадар Латушка ў лоб на канферэнцыях задаваў еўрапейскім чыноўнікам, калі ласка, распавядзіце, які механізм. Вы хаця б у агульных рысах, ну, прынцыпова распавядзіце, куды, каму вы збіраецеся даваць і на што, якіх мэтаў дасягнуць за гэтыя 100... Ну, хоць штосьці мне патлумачце, хто кіраўнік гэтых фондаў, хто назіральны камітэт, дзе той імейл, куды слаць свае прапановы, штосьці мне патлумачце. Яму не патлумачылі ні штаб Ціхановскай, ні Еўразвяз, ні ўсе камісары, нічога не патлумачылі. І я слухаў недавно, я вельмі здзівіўся, была вялікая інфармацыя пра Украіну, і людзі дасведчаныя сказалі, значыць, што з тых там, напрыклад, вось гэтыя 10 мільярдаў, якія пайшлі на Украіну, а вы ведаеце, што да Украіны дайшоў мільярд. 9 з 10 мільярдаў былі асмечаныя і выкарыстаныя на тэрыторыі Злучаных Штатаў гэтымі там think-тэнкамі, рознымі там гэтымі назіральнымі саветамі з неверагоднымі. Да Украіны дайшла 1/10. Мы ж зараз скажем про Беларусь. Вы казалі про Латушка,
зараз вы кажаце про Украіну, ну Не, вообще слухай, я кажу про тое, што тыя грошы, якія выдзяляюцца, і мы чуем гэтыя лічбы, што на Беларусь выдзелілі 130 мільёнаў, окей. на Украіну выдзелілі 10. Ну, прабачце, можа, палёт маёй думкі як бы занадта хуткі, да? На Украіну выдзелілі 10 мільярдаў, з гэтых ўжо до 90% раскрадаецца там, на ўзроўні там еўрабюракратаў, якія выдзяляюць фонды робяць, то есть да справы даходзіць 10%. Далей множым тое, што дайшло яшчэ на нашых гэтых грантасмокаў, якія пасля за гэтыя астаўшыеся 10% робяць свае справаздачы, пісулькі, і яшчэ робяць нейкі выгляд. Ну, я не буду казаць, колькі там скрадаецца, ну, нават калі там палова ці колькі, то да справы даходзіць, ну, ўжо 5%. То есть вы хочаце сказаць, што гэты замут это бізнес еўрачыноўнікаў, калі вы кажаце, што яны бяруць себе 90%, нам нашым даюць 10, ну гэта рэальны бізнес тады атрымоўваецца. Слухайте, возьмем заробак любога амерыканскага ці еўрапейскага, ну, такога юрыста, тым больш прымазанага там дзесьці да ўлады, які называецца там дарадца і гэтак далей. Яго заробак афіцыйны, нармальны, там як высока 500 тысяч мільёнаў у год. Александр, мы не абмяркоўваем заробак еўрачыноўнікаў. Я просто вас пытаюся, вы кажаце, што 90% выдзяляецца, а яны бяруць себе. Значыць, гэта бізнес? Я не ведаю, колькі яны атрымоўваюць, і мы про гэта не я говорим. вам рассказаю. Калі людзі не ведаюць, я рассказываю, што бярэцца 10 мільёнаў нейкі праект на дапамогу Беларусі. Калі яны на гэты год, это праграма звычайна гадавая, правильно? Калі яны на гэты нават аднаго дарадцу бяруць, там амерыканская, які юрыст, які піша ім кансультацыйную там праграму стварае, гэта ўжо спісвайце 500 до $1 000 000, бо гэтыя людзі каштуюць дорага. Гэта ўжо не дайшло до Беларусі. І гэтак далей, і гэтак далей. А ў Беларусі пасля актывіст атрымлівае $2 там, условно кажучы, умоўна, ці нічога. Что-то вы не про тое кажаце. $2 ніхто не атрымлівае, гэта дакладна. То, што еўрачыноўнікі і еўрапейцы могуць гэтыя гранты таксама пілаваць разам з нашымі, гэта как бы іншая справа. Ну ладно, окей. Вы просто крышашку недакладна чуеце. Я сказал, актывіст атрымлівае 2. Актывіст гэта не той, які грантасмок і піша, ён адмывае там свае 100 тысячаў. А актывіст атрымлівае як бы ў лепшым выпадку грошы на праезд. Кампенсацыю праезда там на таксоўку там якую-небудзь. Это ў лепшым выпадку. Як вы апынуліся ў эміграцыі? Ось пасля 2020 года. Ну, як я ўжо сказаў, як я быў асоба, які напісаў план эвалюцыі, рэвалюцыі, як я быў асоба, які 3 раза патрапіўся, 3 разы там адседзеў суткі, як я быў асоба, які пісаў Лукашэнку, там, сын Коля, давай прыходзь на мітынг, я па старой памяці табе забяспечу бяспеку, о, паглядзіш, бацькі раскажаш. Я пісаў адкрытыя лісты гэтаму кіраўніку пагранкамітэта і гэтак далей, то я мог чакаць толькі тое, што мяне пасадзяць. І я думаю, што адзіная прычына, што мяне не пасадзілі, што я заўсёды займаў пазіцыю, што давайте мы вось гэтую вось дурноту разорвем там Лукашэнку, разорвем яго там Лукашэнку, Аўтазак, там яго там этих Шчанюка гэтага 16-гадовага там парвем. Ну, всякая такая лухта была. Я сказал ничто, и он не... з улады и выкинуть Лукашенко с системы кіравання. И хай он нават як пенсионер жыве, то бок зрабіць мягкий режим. И тому зрабіць, давайте подумаем механизм, як мы дзяржаўных службоўцаў, можа, якую амністыю зробім. То бок Алесь Стральцов быў адзіны, які выходзіў з таким мяккім меркаваннем. І таму ўжо нават па лукашыйскіх, па бандыцкіх паняццях даваць, цягнуць на, значыць, на працэс мяне і даваць мне 10-15 гадоў адзінаму чалавеку, які казаў,
давайте мы ўсім дадзім амністыю, номенклатуры, Лукашенко, спецназаўцу, давайте выпихнем хай толькі здрыснуць з этой тэрыторыі Беларусі дадуць жыць, да? То бок чалавек, які ім усім даваў амністыю, гэтаму чалавеку даваць 15 гадоў, ну нават ім было западло, гэта ўжо нават па іх мерках. Таму, у прынцыпе, я заўважу моманты, што мяне проста хочуць знішчыць, забіць, каб не рабіць громкі скандал. Ну і як бы я пабачыў гэтую моманты, што моя машына пачынае там тармазы пачынаюць адказваць і гэтак далей, гэтак далей. Ну, я вырашыў, што просто ўжо час з'ехаць. То есть у вас тормоза пачалі адказваць? Так, так. У машыне, дарэчы, якая каштавала з салону 125 тысячаў даляраў. То бок гэта не Запорожец, каб вы разумелі. Александр, ось мне цікава, тут такая суперечнасць. Вы кажаце, былі актыўна ў палітыкі, займаліся бізнесам, куплялі машыны. Яны ж звычайна ўсіх людзей знішаюць, не даюць ім працаваць і зарабляць. Ну, глядзіце, значыць, вы яшчэ спыталіся, як я пакінуў палітыку. А я хочу сказаць, што калі была палітыка, калі мне казалі там Кішкурна, Кавалец, што давайте, трэба 300 тысячаў лётак мінчанам заўтра раздаць, трэба зрабіць 600 тысячнае, трэба тое, трэба арганізаваць кангрэс. Я ўдзельнічаў. Калі палітыка стала пераўтварацца ў перформанс, 100 чалавек сабраліся, паелі марожанае. Памятаеце такія перформансы? Гэта год 8-9. Прыехаў АМАП, усіх забраў. Сабралася 100 чалавек, перформанс, памаўчалі. АМАП іх забраў. Сабраліся 100 чалавек, папляскалі ў ладкі. Іх забралі. Ну, я лічу, гэта ўжо не палітыка. Калі забралі ўсе магчымасці. Александр, окей. Александр, я не ведаю, хто там пляскае ў пляскі. Я ведаю дакладна, што людзі, якія займаліся палітыкай, і не так актыўна, як вы, которые там, напрыклад, посылали міністра унутраных справ кудысьці далёка, ім не давалі працаваць, просто не давалі, іх знішалі. А вы кажаце, што вы былі такім актыўным, а потым вы сыходзілі, прыходзілі, і ў той же час вы займаліся бізнесам і куплялі машину з салона. Я просто хочу гэта падтачніць. Я ж не кажу, што вы... мне гэта не зразумела, тому что я ведаю, что такое займацца палітыкай, нават блогерам, да, как меня штрафовали, не давали жить. И я не был таким, я не посылал там министров никуда. Я был стиплый блогер. И то яны заминали мне жить. А вы машину з салона купили с таким бэкграундом. Это завар свой цудоўны. Значыць так, ну, пытаецеся, адказваем. Значыць, шматкроць мяне звальнялі з прац у бізнесах. Тэлефанавала КДБ і казала, што гэтага хлопца, значыць, у вас праз 24 ці 48 гадзін не павінна быць. І, адпаведна, я звальняўся. І значыць, бо казалі, калі ён там праз 48 гадзін будзе працаваць, то ўся ваша фірма, там 30 чалавек, напрыклад, будзе нахер закрыта ўся. І гэта, ну, нават няма прэтэнзій да гэтага дырэктара фірмы, бо, ну, як бы я там 30, а лукашыстам, этим КДБшникам похер на бізнес, похер на нацыянальную там эканоміку, яны б сапраўды закрылі ўсю фірму. Таму, все, я сыходзіў. Нават калі я ў Маскве, я ўжо з Беларусі, мяне, можна сказаць, выцеснілі. Я нават у Маскву паехаў працаваць адзін раз і працаваў там, паміж іншым, CEO, то бок кіраўнік міжнароднай карпорацыі. Ну і там прыехала КДБ, там літаральна праз паўгады, і мяне звольніла. Калі цікава, я раскажу, і калі адзін чалавек верне хоць адно. Я задал простое пытанне, мне не трэба нам распавядаць то жытло, то бок для мяне гэта дзіўна. Ну, калі вы могли зарабіць на машину з салона, займаясь таким, ну, значыць, вы гениальны палітык. Добра. Ну, глядзіце, значыць, калі я не займаўся палітыкай, то, натуральна, я ішоў, займаўся бізнесам. Ну і паколькі я прыйшоў у партыю БНФ у 18 гадоў, 19 стаў старшыня Цэнтральнай рады БНФ, ну, у прынцыпе, у бізнесе я дасягаў, напэўна, гэтаксама хуткага ўзлёту і вынікаў.
Ну, у той краіне, дзе вы займаліся палітыкай, вы дасягалі высот у бізнесе. Вось гэта як бы для мяне супярэчнасць. Ладно, окей. На мяне было 6 ці 7 крымінальных справаў. Некалі я запаўняў, калі пасля вот, значит, нашага Майдану, каля 2006-2007 году, прыйшла такая папера, нас попросили запомнить усе факты, калі вас прыцяснялі. І я запомніў усе спробы крымінальных. То бок, да той справы, калі мяне пасадзілі, было яшчэ 5 ці 6 крымінальных спроб, звініць телефон. Я могу про іх усе расказаць, это ж не пытанне. І я там запомніў і адправіў. Але мяне было цяжка пасадзіць, бо я са следчымі размаўляў добра. І я один раз вячорку фактычна выгарадзіў, калі яго хацелі пасадзіць пасля аднаго нашага мітынгу там з Вольгай Казулінай, з Івашкевічам і так далей. Мяне тады арыштоўвалі. Ну, это ўсё доўгія размовы. Добра, Александр, гэта, конечно, все дзіўна, што вы умелі размаўляць са следчымі, займаліся бізнесам, палітыкай. Ну, ладно, окей. Скажите, пожалуйста, да, с какой... Вы просто съехали, значит, с Беларуси, потому что вы решили, что вас... Ну, дрэнна, калі мы разам размаўляем, гэта дрэнна, Александр. Дрэнна, давайте я скажу фразу. По бізнесе вас зацікавіла. Тыя десяткі, сотні, а може і тысячы людей, якія мяне ведаюць по бізнесах у Беларусі, а я працаваў на, ну там, не ведаю, 10 там камерцыйных фірмах. Яны могуць расказаць, ці я прыносіў фірме мільёны прыбыткаў, ці не прыносіў і сотні тысячаў. І сказаць за мяне, як за бізнесмена. Все? Ладно, окей, добра. Прымаем. Двигаемся дальше. Значит, даже вот пропускаю в одно пытание, второе пропускаю. Тут вот вы были знакомы с Геннадием Манько? Не памятаю. Напевно, близко не докладно. Ну, у комментариях записали, что ладно. Все, давайте к делу переходим. Война, Киев. Вы пошли у территориальную оборону. Отрымали автомат. Чтобы улады Украины дали вам автомат. И тоже я вот так думаю, як белорусу улады Украины дали зброю, калі там столькі, калі пачалася война, столькі проблем нарабілі беларусам. И картки позакрывали, и там банковские, то и все траблы рабілі. Да, закрыли. Рахунок закрыли. Рахунок закрыли, а автомат дали? А где я казал, что дали? Ну вы, вот я зараз покажу, вы фотографировались с автоматом, зараз я покажу. Да. Зараз. Так. Вы же эту фотку мне сами досылали. Не могу. Ну, правильно, я на блокпосте с гранатометом, с автоматом и так далее. Ну, но никто же не сказал, что это был никто не сказал, что это был замацаваны за мной автомат, які бы выдадены мне. Мне под мой пашпорт автомата не выдавали у теробороне. Просто вот так дали, да? У теробороне, ну, на той час был крышачку іншы формат. Я таму і не запісаўся, бо я, значыць, у першы дзень вайны з'явіліся нумары па кожным з раёне Киева, куды званіць у военкаматы. Тыя людзі, якія хацелі збегчы, збеглі, і беларусы у тым ліку, і украінцы, тыя, хто захацелі застацца і як бы дапамагчы Украіне, тыя засталіся. І я спрабаваў датэлефанавацца было немагчыма. Ужо праз суткі я пабачыў, што шмат украінцаў піша, я адстаяў 24 гадзіны, я маю вайсковую спецыяльнасць, я прарваўся туды, і мне сказалі, ідзі, ты не патрэбны. Ну, я зразумеў, што беларусу там, я просто буду. Таму я прайшоў у самую простую тероборону, вось каля свайго пад'езда, значыць, это блокпост, і мы стаялі і чакалі атакі там рускіх, чачэнцаў і так далей. Добра, а там были яшчэ беларусы? Не. Там былі шмат, там палову стварала гэта такі падроздзел ці спецпадроздзел паліцыі, і прыкладна палову просто такія добраахвотнікі, як я.
І вось мы там стаялі, у нас былі чаргаванні, там вахты і гэтак далей. Ну, нам сказали, что хлопцы, и калі пачнецца там рэальны штурм, то і мы бачу, што праз гадзіну тут будуць рускія, то адразу мы сюды падвязем і будзе значна больш зброі, чым та, якая была на блокпасце, і гэтак далей, гэтак далей. Ну, Обороне вам дали калі мы так зброю без... скажем, то стрэлы гучалі, наши хлопцы адышліся літаральна там на 15 метров от блокпоста, их обстреляли, яны вярнуліся бледныя, бо там над іх галавамі там свистали кулі. Но на шчасце, як бы, да мяне рускія і там чачэны не дайшлі, бо украінцы, якія былі наперадзе надо мной там за 3-5 кіламетраў, яны загінулі і не пусцілі рускіх датуль, дзе стаяў. Калі б яны дайшлі да мяне, то мяне б забілі. Ну, слава героям. Ясно. Что у вас связывает с полком Калиновского? Как вы туда попали и что там с вами здарилося? Давайте вы в этот момент разберем. Пожадано с прозвищами, потому что про подвалы полка Калиновского рассказывал Рубанович, как вы згадывали. Что прывяло? Ну, глядзіце, значыць, пытанне фармавання беларускіх вайсковых частак мы пачалі разглядаць яшчэ перад гэтым самым. І былі сустрэчы з, напрыклад, Бульбам, а Бульба распавядаў, што ён хадзіў, там быў Брэст, напрыклад, на гэтай там, то бок Бульба, Брэст і іншыя хлопцы, не буду зараз все пераказваць. І мы разглядалі, што хадзілі, звярталіся ў Міністэрства абароны Украіны. Ну, гэта што? Гэта студзень, люты, непасрэдна там, я ўжо не памятаю, 10 дзён нападу ці колькі. І нават на той момант ключавое пытанне аб нармальным такім арганізаваным стварэнні беларускай вайсковай часціны з добраахвотнікаў, якіх літаральна бегала з вайсковым досведам там 100, 200, 300 чалавек, якія былі там літаральна ў Кіеве, яно не было вырашанае да самага пачатку вайны. На жаль. Александр, хвилинку. Я запытался у вас, як вы трапили у полк Калиновского? Так, то бок, куды бежать беларусу, не было структуры на момант пачатку войны. Ну, разумеете мою логику? Ясны, зразумелы. Гэта ўсё было такое. І ў першыя дні пачалі арганізоўвацца шмат розных груп. Там у Адэсе баявыя каты. Праз тыдзень мы даведаліся, што ёсць недзе там нейкая рота Каліноўскага, то бок гэта было хаатычнае стварэнне. Якія я пачаў выконваць задачы? Я пачаў выконваць задачы гэтак прыкладна там з 3-го дня вайны. Да мяне звярнуўся Брэст, я з нашымі баявымі хлопцамі быў ужо на кантакце і сказаў: Алесь, каля аэрапорта Васількаў, наши хлопцы там ці вядуць баі, ці трымаюць абарону, штосьці такое, ёсць праблема. Яны пайшлі воевать з першага дня, нашы, беларус, ім не далі ежы, не падвезлі ў першы дзень, ім не падвезлі ежы ў другі дзень, ім не падвезлі ежы ў трэці дзень, хлопцы чацвёрты дзень там як бы змагаюцца, тэкст прамы, хлопцы ўжо злосныя. Значит так, Алесь, там у нас на базе, там на кафе ёсць ежа, ты можаш знайсці машыну, прывезці туды, і гэтак сама далей. Я прыступіў да выканання, як мог. Знайшоў машину, приехал... Александр, окей. Ну, вы это тероборона или это вы уже в полку? Было два параллельных трека. Ноч я стаяў на блокпосте, выконваў гэты тероборона, яна трымала, господи, як это называется, это комендантскую гадзіну, да? Значит, у дзень я ехал, крышачку пазней, там праз тыдзень ужо, я ехал на штаб Каліноўскага, я выконваў там функции перакладніка, дапамагача по закупках, коммуникатора с замежными журналистами, значит, я привозил, французских журналистов брал туды, привозил, мы сядали в машину с Китом, Брестом, везли их, брали интервью, я перакладал, показывали месцы боёў, и яны на весь вольный свет транслявали, что робится, и что есть такая Беларусь, что белорусы устали и обороняют Украину побач с побратимами украинцами. То як бы у дзень я ехал туды,
Ну, вяртаўся да хаты, знаходзіў там гадзінку-дзве паспаць і ішоў на начное дзяжурства. Вось так прайшоў першы вось гэты асобны месяц Киева. Я ж не спрашиваю про месяц Киева, я ж пытаюсь, вы же кажете, что вы пришли рассказать, как вас сбивали и за что. Ну вот, и я кажу, как вы трапили у полк. Вот это же, ну вот, я там зашел в военкомат, например, да, поразмовлял, показал документы, меня направили туда, дали позывные, ну, понятно. А вы рассказываете, что вы куда-то поехали. Ну, конечно, это, ну, цікаво, но ближе до справы. Мы уже в годину в эфиры нас глядит 89 человек. Сябры, дякую вам за терпение. Ось, ставьте лайки, ставьте репосты. Мы зараз переходим, в общем-то, к тому, ну, для чего гэты стрым и ладзіўся. Ну, бліжэй да справы. Значыць, я быў сябрам тэробароны. Я стаяў там і меў там, ну, афіцыйныя дзяжурствы, якія адзначаліся ў кнізе дзяжурств там і гэтак далей. У палку Каліноўскага першы месяц я быў валанцёрам і прыязджаў да іх і выконваў заданні ўсе, якія перада мной ставіліся. У тых сілах, якіх я мог. Ад Брэста, ад прэс-афіцэра батальёна Каліноўскага спадара Беспалова, ад камандзіра батальёна, там быў спадар гэты украінец. І, дарэчы, не зусім правільна Ваўкалак расказаў. Ваніш і гэты, яны там не кіравалі спачатку, яны, кіраўнік быў там украінскі афіцэр, які лічыўся кіраўніком гэтай справы. Ну, яны былі кардыналамі, але там быў украінскі вайсковец, які быў кіраўніком батальёна. І я яму расказваў, што такое закупкі. Я камунікаваў па іх заданні там з Франкам Вячоркам нават. І там, значыць, мы абмяркоўвалі тыя закупкі, як яны зараз там у вялікіх памерах пачнуць. Ну я дико выбачаюся, что я вас перебиваю. Полк Калиновского, как вы туда трапили? Не закупки, полк Калиновского. Кто вас избивал? Вы говорили, вас избивали. Кто? За что? Где? Вот давайте про это. Мы яшчэ не дайшлі до гэтага моманту. Гэта пачалося ў момант, калі я, давайте загибаць логіку, бо ніхто ж нічога зразумее. Значыць, прайшоў месяц, хто памятае, не памятае, рускіх адбілі ад Киева. Каб людзі разумелі нейкую логіку. Іх адбілі, і той як бы штурм, які мы чакалі, ён ужо там з кожным днём стаў усё меней і меней нейкім верагодным. То бок праз месяц ужо стала зразумела, што вось тут, па маёй вуліцы, рускія ўжо дакладна не пойдуць. У гэты момант я вырашыў, што знаходжанне ў такой пасіўнай мясцовай тэробароне Киева, ну, ўжо страціла сэнс, і пайшоў, як то кажуць, на казарму, каб прыняць удзел у больш актыўных баявых дзеяннях у складзе беларускага падраздзялення. На той час гэта быў батальён Каліноўскага ў складзе палка Азоў. Зразумела? Окей, да. Вы? Ну, да, окей. Вот вы приходите туда, и что? І на момант майго прыходу пачаліся са мной кепскія рэчы. Ну, кто вас туды накіраваў? Военкомат кто? Городской голова? У полк, просто разумееце, ваши пытанні, яны, ну, неправільныя, недакладныя. Туды ніхто не накіроўваў, ніякі военкомат не размяркоўваў. Туды прыходзілі добраахвотнікі. Бок, як усе добраахвотнікі, я прыйшоў, і ў шэрагу я там ужо шмат разоў быў на тым штабе. Да, я працаваў з імі, але я ўжо прыйшоў, каб цалкам далучыцца, прайсці выш і ездзіць на баявыя заданні. Вось, разумееце, бо крышачку вы задаеце такія прынцыпова неправільныя пытанні, мне даводзіцца неяк так кручена адказваць на іх, да? Вось, я як добраахвотнік прыйшоў праверку, атрымаў пазыўны, атрымаў як бы выклік праз там столькі, там 3-4 дні з'явіцца і ўжо пачаць на казарме як бы знаходзіцца, адкрыў усе свае там жыццёвыя пытанні, кватэру здымную і гэтак далей, рэчы, і прыйшоў туды.
Куды? Так, Что это это я было? Войсковая частина? Там, зразумела. Конечно, гэта быў всё. штаб. На той момант я прыйшоў у вайсковую часціну, батальён тэрытарыяльнай абароны горада Кіева імя Кастуся Каліноўскага ў складзе палка Азоў. Вось туды я і прыйшоў ужо, як я кажу, прайшоўшы это анкетаванне, там запоўніўшы і гэтак далей. Ну, и Вось, на момант увахода, да, літаральна на момант увахода мне было сказано, что я такі-то, сука, падла, мае дадзеныя яны, як і ўсіх байцоў палка Каліноўскага, перадалі на праверку супрацоўнікам беларускага КДБ. Беларускі КДБ ім сказаў, што як бы, ну, ці там супрацоўнік беларускага КДБ ім адказаў, што Алесь Стральцоў гэта увогуле наш агент, больш за тое кілер, якога мы да вас накіравалі з мэтай забіць камандзіра батальёна. І я такі-то паганец, які там, значыць, з нейкімі там расійскімі алігархамі, у нейкіх там бізнес-джетах там лятаў і штосьці там такое, ну, карацей, там, вплоть до таго, там, што мы цябе чакалі там 2 дні таму, а ты прыйшоў чамусьці сёння, чаму? Але гэта ўжо ўсё як бы пыталася не ў нармальным варыянце, а гэта ўсё пыталася як бы ў фармаце пад градам удараў, якія ўжо пачалі сыпацца. Гэта не было нейкай разумнай размовай. То есть вы пришли, вас начали бить. А кто вас бил? Прозвище можете назвать? Ну, фактычна мяне біў спадар Брэст, але ён да гэтай справы быў абсалютна ні пры чым. Яму проста далі інфармацыю пра мяне. Больш за тое, я лічу, што яны спадзяваліся, што ён мяне проста там ці заб'е, ці прыстрэліць, бо Брэст хлопец просто вельмі гарачы. Вось. І ў той абстаноўцы... Брэст просто не сможет гэта не пацвердзіць, не абвергнуць. Хто можа... Хто яшчэ і хто можа гэта пацвердзіць, што так было? Брэст мы ведаем, што ён не жывы, на жаль. Ну, мяне гэта не цікавіць. Хто можа пацвердзіць, хто можа абвергнуць. Не, Александр, давайте нормально. Вы назвали Брэст. Вы сказали, что вас било несколько человек. Брэст загинул. Кто вас яшчэ біў, і нам цікава, как? Потому что атрымалося, вы просто распавядаеце, а хто из живых может гэта пацвердзіць? Я яшчэ раз скажу, у мяне няма ніякіх праблемаў з Брэстам. Брэсту просто давялі інфармацыю, што беларускае КДБ мяне здало. Вы это сказали. Яму далі інфармацыю, ён пачаў мяне мясіць, і гэта як бы ўся яго функцыя. Больш за то, я кажу, я подозраю, што было ж яго просто насуропілі, каб ён мяне там нахер адразу застрэліў, і тады пытанне было б знятае. Вось. Хто быў з Брэстам? У нас з Брэстам добрыя стасункі. Хто быў яшчэ з Брэстам, хто вас збіваў? Што? Хто з Брэстам яшчэ вас збіваў? Адзін Брэст. Вы сказали, што гэта было некалькі чалавек. Не, я такого ніколі не казаў. Один Брэст. Александр, вы меня расшаровываете. Вы сказали, что вас били много раз. И вот, ну, вы же это и рассказывали Масловскому. И там про Брэста, как бы, там понятно, что это был не один человек. А зараз вы кажете, что бил один Брэст. Карацей, задавайте пытанне, все, кажу, стопер. Давайте по парадку. На момент майго арышту ў штабе быў один Брэст. Пасля там у кабінеце намесніка главы СБУ там ментамі пры перавозкі мяне як гэтага там затрыманага шпіёна. Гэта ўжо іншыя справы. Былі, мяне подвергалі поліграфам і всяким там збіццям шматкроць. Я кажу тое, што было на момант майго, так скажем, этого арышту, непасрэдна, калі я прыбыў служыць у штаб батальона Каліноўскага. Окей, тогда такое пытание. Тогда такое пытание, Александр. На якой подставе вами займаўся Брэст? Ён что был там упаўнаважаным? Ён шукаў шпіёнаў. Брэст был ваяром, наколькі я памятаю. Я яго не выгарошваю, просто што гэта не супярэчыць
он был, ходил, воевал, а тут вы кажете, что он як НКВДист вас сбивал за то, что ему сказали, что вы пришли забить командира полка и то, что вы КГБист. И сказали ему это КГБист. Батальона. Сергей, добра, паспрабуйце карацей задаваць пытанне. Значыць, я магу сказаць бакавым зрокам, што там прысутнічалі, ну там прысутнічаў сам камандзір батальона, Ваніш і гэты самы, ну я магу памыляцца, бо я ж зайшоў, пачалася бойка. Бакавым зрокам там прысутнічала кіраўніцтва батальона. І прысутнічаў Брэст. Першым на мяне накінуўся Брэст, стаў збіваць. Я не чакаў бойкі. У бойку я не уступіў. Я отказывал словами, коли сказали, что ты на бизнес-джетах летал, ты там погонь. Я сказал, хлопцы, вы что, охерели? Моя нога ни разу ни в житті не ступала в бизнес-джет. Ни российских олигархов, ніякі там інші. И гэтак далей, и гэтак далей. Мяне просили, сказали так, раскрый там телефон, раскрый, гэты, ну, пин-код телефона мы проверим, там, откуль у тебя у гаманцы там ляжить 500-600 баксов. О, у яго 600 баксов гаманцы. Ну, это уже докладно, мы выловили шпиона. И гэта ўсе это як бы размовы были у момент, калі на мяне просто там сыпаліся удары. И як бы мяне збили до цалкам непрытомнасці, дзе я проляжаў там пасля суткі ў непрытомнасці. Пытанне, Олег, ну, конкретные, докладно. Я тады буду вельмі коротко, докладно отказывать. Ну, у вас не атрымоўваецца, потому что я насамрэч думаў, што гэта будзе связаны, адэкватны распавяд. А то вы только что зноў сказали, что меня сбили, там, и, ну, непонятно. То есть получается, что быў арыштаваны, вось у момант прыходу ў штаб адразу быў арыштаваны. Якім чынам арыштаваны? Вось таким, як я вам сказал. Брэст, да якога у мяне няма ніякіх пытанняў, ён герой, ён там, як бы яму просто сказали, што ёсць дадзенае, што гэты прадаўся, яго трэба скруціць. І ён мяне скруціў, ну, ці вы дурны, ці хто, я не ведаю, што вам правильно расказаць. Он скруціў мяне, якім метадам? Наваліўся і скруціў, і пасля мяне закінулі, значыць, пад нагляд, там поставілі часовога і кінулі ў падвал, пасля мяне аддалі ў СБУ, і СБУ это ўсё абвергла. Что это все хрень и полная дичь. Задавайте пытанне. Ну, калі бы не Брэст, это был бы, калі бы такое сказали зрабіць Ваўкалак бы, ну, может, Ваўкалак бы мяне скруціў, сказал бы, поворачивайся, руки до стены, кайданки и пошли. Ну, Брэст, хлопец гарачы, он мне урубіў так, что я вырубился. Что вам там не зразумела? Ну, мне не зразумела, ну, не зразумела. Давайте пытанню, як бы гэта, мы ж тут это. Я вам шчыра кажу. Не, ну шчыра. Гэта мог быць кіт. Я быў арыштаваны по подозрению, что я нахер засланы. А у вас не ўзнікае пытання, якого хера гэтыя людзі звярталіся да нейкага хера з беларускага КДБ? На якіх подставах яны былі усе, не толькі моя, усе справы, яны перадавалі на проверку нейкаму там свайму чалавеку з беларускай КДБ. Хто ім сказаў, хто ім даў даверу, што гэты чалавек будзе працаваць на іх, што ён сімпатызуе ім, а што ён не засланы і што ён не працуе на беларускі КДБ. Вось гэта пытанне, па якіх вось так павінна адчыніцца вочы ва ўсіх, і гэта павінна быць першым. Ну то, што Брэсту сказалі, што затрымай зараз гэтага, ён затрымаў, якія пытанні? Мяне да яго няма пытань. Вы хочаце сказаць, што кіраўніцтва полка Каліновскага, яно узгадвала... Можна я скажу, калі вы так задалі пытанне, ну на мой дурны розум, чаму было мне не сказаць: спадар Алесь, о, вы прыйшлі, даражэнішкі, пойдем, вось прысядзь на гэты стульчык, узять пісталетик, прыставіць мне да віска і сказаць, ну так спокойненько, ну что ты, сука, падла, попаўся, даражэнькі, а зараз расказвай, хера ты тут киллер там недабіты, да, і гэтак далей, ці зараз будзе не жыў, ну, нейкі такі допыт разумны. І это было б вельмі эфектыўна. Ну, спадар Брэст быў гарачы чалавек, і на мой погляд ён правёў мой арышт. Ну, неэфектыўна, дурнавата.
Можно было поразмаўляць і сказаць, адкуль у вас такая інфармацыя, хлопцы, ну хочаце застраліць, але вось пакажыце, дзе іх, і так далей, і так далей. Але Ну, ж я адказваю, расказваю, як яно было па факце. То есть я так понимаю, что кіраўніцтва полка, яно супрацоўнічала з КДБ, якобы у іх там был свой человек, якобы іхні, і яны проверяли тых людей і вас у тым ліку, якія приходили ў полк, так? И Як это не жудо? сказали, что вы хотите забить, что вы шпион, и что вы хотите забить командира батальона. Так? Давайте не блытаць 2-3 пытанні. Першае пытанне, як не жудасна так, мне сказали, что яны посылали ўсіх дадзеныя на проверку даверанай нейкай асобе ў беларускім КДБ. Это тому, что я выступіў, сказал, хлопцы, вы зачыняете твары масками, а вы ў курсе, что вы яшчэ толькі документы падалі, а іх ужо нейкім херам з беларускага КДБ і кажуць аб гэтым у голас. Ну там як найменей было чалавекі 4. Это там прыкладна там камандзір батальёну там Мікола Ваніш, Брест і гэты кіраўнік службы бяспекі там, ну я думаю, што ўжо можна назваць пазыўны. Быў такі пазыўны Штырліц. Гэта хлопец, які займаўся як бы, ну, унутраны, афіцер бяспекі, да? Ну, вось, як мінімум, гэтыя людзі. Это ўсё голасна казалі. Пасля з гэтым самым мяне накіравалі, ну, типа, мы не змаглі раскалоць, і мяне накіравалі спачатку ўжо ў такі сапраўдны полк Азоў на праверку, а пасля у СБУ і іншыя канторы. Так, а кто вам сказал? Вот люди спрашивают, кто вам сказал, что мы посылаем, значит, все документы, даденные в КГБ. Кто вам это сказал? Да-да-да. Вось у момант арышту. Калі пачалося, о, там, это самое, это тут прыйшоў, там, тра-ля-ля, там, ты поганец, там, это. Мы тебе выкрыли. КДБ подтвердила, что ты их агент. КДБ сказала, рассказала, як это самое. Як прозвище? Вы ж ведаете этих людей. Кто это сказал? Ну, пробачьте, мяне ўжо пиздили. Ну, Брест сказал, и может, які там Ваніш, ці хто побач сказал, стоял. Ясно. Александр, мне вельмі шкада, но у нас не атрымоўваецца с вами размова. Я гляжу, что вы вельмі так узрушаны. Можа, поразмаўляем у нейкім іншы раз, потому что, ну, я бачу, что яна просто неконструктивная, и вы успрымаете мяне, ну, не так, и сами что-то такое кажете. Добре, давайте. Неприемные моменты. Ну, Паважаныя сябры, шчыра кажучы, я недастаткова прафесійны журналіст, я не дуть. Ось. Мэта моя была запросіць гэтага чалавека, тому что я бачыў даволі складныя яго, он аднаму украінскаму дэпутату распавядаў даволі паслядоўна, что яго, значыць, збівалі на подвалах КДБ, на подвалах полка Калиновского, про который узгадывал Денис Урбанович, что, в принципе, как бы, ну, соответствует тому, что говорит Денис, что там есть подвалы. Вот, что сказали, что, значит, руководство полка Калиновского, что оно супрацоўнічае с КДБ, что якобы в КДБ сидит ихний человек в КДБ, и яны ему посылаюць дадзеныя, а он им кажа, ці он в парадку, ці не ў парадку. Вось. Я не ведаю, чаму. Ён просто ёсць стрым у Мікалая Маслоўскага, ён там как бы, ну, распавядаюць, но там у іх не шла размова про прозвішча. Вось. І калі зараз ён кажа, напрыклад, что гэта был Брест, ну, Брест не может, ну, адпавесці, ну, разумееце, да? Магчыма, ён і кажа правду, но ён і можа там Ваніш, там, ну, такое сабе, ведаеце. Что самае ў гэтым выпадку цікавае, ну, было для мяне, что ён там не ругаўся, там все нормально распавядаў. У Кондратенко таксама ён распавядаў нормально, но я не дошел, бо я чуў 2 раза, як ён про это рассказывал подвалы.
Вось. І, ну, такое, короче. І чаму гэтым не зацікавіўся Белсат, вообще никак проигнорировал. І меня гэта таксама прывабіла. Вось. І вось получыўся такі стрымес стрёмны, я бы сказал, сябры. Вось. Я да яго рыхтаваўся. Я ведаю, што ён был знакомый я вообще вот сейчас он вообще как-то непонятно. Там он, ну, в принципе, ему, может, таких пытаний там не задавали. Вот. Сережа, не тянешь разговор, пишет Сергей Небеглый. Критика, есть критика, пока не очень. Ну, Серег, ты ж можешь заўсёды показать, як гэта трэба рабіць. Вось. Я вучусь, я не кажу, что ну, не тяну, да, магчыма, я не потянул гэтую размову, потому что я не маю такой усидчивости, чтобы, калі я задаю пытанне, и мне отповедают там с 3 стволов и дуют просто, как вот листья, ну, убирают с этих, с пушек этих, да, и мне вот просто он что-то рассказывает, хотя мне подавалось, что я ему пытанне задавал нормальное, вось. Я ничего там на его не крыўдую, я просто... Так, тут, ну, так, ну что, сябры, будем тады развітвацца. Дзякую вам за ваше цярплівасць, потому что, ну, правда, это было, ну, слухаць, ну, мне, как бы, можа, я что-то не так зрабіў, можа, я там не это, ну, у меня у самого так упершыню. Дзякуй за донат, вось. Гэта глыбей, чым ты думаешь. Вось. Можете мне какие-то пытанні позадаваць, я не ведаю. Потому что, ну, насамрэч, як я вось думаю, что як ему дали там зброю, калі ён был в теробороне, без паспорта, без нічога, просто дали, непонятно. Просто есть фотки, он мне присылал. Ось, беларусу там. Так. По вялікаму рахунку Гой сказал усё верно, просто не умее правильно дапавядаць. А про Брэста верагодна, бо штабік выкарыстоўваў пасіянарнасць ваяроў у сваіх мэтах. Ну, я ж кажу, што ў гэтай гісторыі нешта есть, таму што пра гэта не ўзгадвалі СМІ, і яны не... Это было 2 гады таму, і яны ну, не зрабілі з яго маргінала, яны просто не заўважылі. І да, і там пра яго Беспалаў нешта рабіў. Все, сябры, дзякую вам вялікі за ўсё. Завтра будзе 100 соткаў значна лепш. Завтра будзе Вадзім Якушык, ён беларус, который з'ехаў у Амерыку, который сядзеў год у амерыканскай турме, ён завтра про гэта будзе распавядаць, который с одним заплечнікам, у яго было $2600, ён прадаў машину, купіў билет за 1800 і 600-700 у яго было, ён заехал у амерыканскую турму і потым стварыў бізнес з нуля. У яго зараз фірма, ён кажа, она не вельмі вялікая, але ў яго некалькі тракаў. Вось. І завтра ён раскажа, як яму гэта удалося. Ну і на гэтым да пабачэння. Дзякую вам за лайки, рэпосты, за донаты. Убачымся завтра. Ну, гэта же час 21:30 по Менску.